Так, увага. Сёння мы сабраліся ўсе, каб адзначыць 30-годдзе Таварыства беларускай мовы, каб успомніць, як гэта было на пачатку, каб нагадаць тым, хто гэтага яшчэ не ведае, тым, хто прыйшоў не так даўно да нас. І мы ведаем, што ў кожнага ў сэрцы свае ўспаміны, свае інтэрпрэтацыі, свае пачуцці. Але мы сёння хочам пачуць кожнага і паглядзець на перыяд зараджэння і на пачатак дзейнасці ДБМ. Вось, 30 год гэта адносна доўгі тэрмін, можа, штосьці забылася ўжо за гэты час. Вось, але мы паспрабуем гэта сёння ўзнавіць. І па рэгламенту некалькі словаў я скажу. Мы папросім выступоўцаў прытрымлівацца прыкладна 10 хвілінаў, калі вам трэба будзе больш, ну, то ўжо разлічвайце. Урачыстая частка у нас гэта першая частка, мы слухаем нашых выступоўцаў, і потым у нас другая частка будзе, гэта больш нефармальная, і будзе дзейнічаць, ужо застойна такое, будзе дзейнічаць адкрыты мікрафон, тыя, хто хоча падзяліцца таксама сваімі ўспамінамі, штосьці сказаць, прачытаць вершы, праспяваць, і ўжо гэта будзе на другой частцы. Дазвольце пачаць з гімну «Магутны Божа». Дзякуй. Марина, у тебе 1989 год. Здымки. У гэты час у Мінску ўтварылася рэспубліканскае грамадскае аб'яднанне Таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны, якое сваімі мэтамі вызначыла падтрымку і развіццё беларускай мовы і культуры. На цяперашні час таварыства ТБМ налічвае больш за 6 тысяч сяброў у Беларусі, а таксама за яе межамі. Это Літва, Польшча, Украіна, Латвія, ЗША і яшчэ шмат краін. Мы запросім да мікрафона выступіць ганаровага госця, старшыню Таварыства беларускай мовы Алега Трусава. Калі ласка, вітаем. Добры дзень, шаноўныя спадарыні, спадары. Я рады вітаць самую актыўную арганізацыю ТБМ на тэрыторыі Берасцейшчыны. Яна такая была ад пачатку, слава Богу, засталася і зараз. І Берасці ёсць чаму пазайздросціць. На жаль, там наша арганізацыя ледзь жывая, а вот Баранавічы мае зусім іншы статус. Ну і хацеў бы, конечно, ад імя Рады і ад імя старшынкі нашай, яна зараз в самалёце ляціць у Тбілісі, чаму яна збіралася прыехаць, але, бачыце, ТБМ мае такі статус, што нас і ўнутры Беларусі, і за межамі цэняць значна больш, чым розныя палітычныя рухі. А чаму? Таму што 6 тысяч у нас сапраўдных сяброў, не прыпісаных, а калі з прыхільнікамі, дык тысяч, можа, 20 і 30, ніхто іх прыхільнікаў не лічыў, але тыя, хто плацяць складкі, хто арганізаваныя і актыўна бяруць удзел ва ўсіх выбарах. І хачу вам сказаць, што каб не ТБМ, то магчыма бы не было незалежнасці нашай Беларусі, а сёння у нас 8, якраз нашу незалежнасць Белавежскай пушчы мы атрымалі 8 снежня 1991 года. А атрымалі таму, што ў парламенце, Вярхоўным Савеце 12 склікання была апазіцыя на платформе БНФ. А хто стварыў гэту апазіцыю? Стварылі дэпутаты, якія ў цяжкім змаганні прайшлі у Вярхоўны Савет. А як яны прайшлі? 13 з 28 вылучаны Таварыствам беларускай мовы. Тым ліку і Зянон Пазняк. Каб не ТБМ, хто пра того Пазняка ведаў і чуў? Бо ўсе арганізацыі завалілі выбары Пазняка, а ТБМ аднагалосна прагаласавала, пра зараз мала хто памятае, мала хто ведае. 13 чалавек, сярод іх і кіраўнік Ніл Гілевіч таксама вылучаўся ад ТБМ, і Пазняк, і шмат іншых людзей, а ўжо абласныя, раённыя саветы ТБМ трапіла не то 300, не то 400. І дэпутаты ТБМ у Менску наогул кіравалі горадам. І першыя вывесілі бел-чырвона-белы сцяг задоўга, пакуль ён стаў дзяржаўным. Так што ёсць нам чым ганарыцца, ёсць нам што ўспомніць. Ну і мы адзіная арганізацыя зараз грамадская, якая мае сваю газету «Наша слова», мае свой часопіс моладзевы, ужо 20 нумар выйшаў, гэта верасень, мае яшчэ одну газету «Новы час», это газета гарадской арганізацыі ТБМ, мае масу зборнікаў, сайты і гэтак далей, можна доўга гэта ўспамінаць і пералічаць. І не выпадкова, што улада наша нас, я б сказаў, не вельмі любіць, але ведае і калі-нікалі мусіць паважаць. Таму і не выпадкова Анісім была дэпутатамі, таму не выпадкова яе нават не зарэгістравалі пад гэтых выбараў, таму што яна там адрадзіла цалкам столбцоўскую арганізацыю, стварыла нясвіжскую арганізацыю, зрабіла за тры гады шмат таго, што яны думаюць, пусці яе яшчэ на тэрмін, дык вся Нясвіжчына загаворыць па-беларуску. Таму вырашылі пакуль што не пускаць. Ну, але жыццё, яно перастае. Паглядзім, чым это ўсё кончыцца, тым больш, што літаральна учора людзі, там ліку, дарэчы, былі і прадстаўнікі Баранавіча, выйшлі на цэнтральныя вуліцы і плошчы, было шэсце. Сёння яны зноў там сабраліся, нядаўна зноў ад Баранавіча нейкі дзядзька выступаў. Праўда, яшчэ мову не вывучыў па-расейску, але, мабыць, вывучыць, пабыўшы ў Менску. Таму, спадарства, конечно, за 30 год адбылося вельмі шмат. Шмат нашых сяброў адышлі ў лепшы свет, тым ліку і адзін з кіраўнікоў арганізацыі, гэта Геннадзь Бураўкін, і першы кіраўнік Гілевіч, і я вам магу сказаць, это пералічаць вельмі доўга пісьменнікаў, паэтаў, настаўнікаў, якія ўжо ў лепшай Беларусі. Тым не менш, зараз, асабліва ў Менску, ТБМ масава выступае моладзь, студэнты, выкладчыкі, бізнесмены. Таму апускаць, як кажуць, крылы нельга. І менавіта зараз, асабліва пасля падзей на Украіне, нават многія непрыхільнікі Беларусі зразумелі, што страцім мову, страцім народ і нацыю. Так Францішка Багушэвіч цудоўна ведаў, калі казаў, каб не ўмёрлі, не забывайце мову. І вот зараз пачаліся такія працэсы ў Еўропе і ў свеце. І вот, заўважце, вот такі ёсць народ, каталонцы. Мільёны выйшлі, рэферэндум правялі, абвесцілі незалежнасць, а ніхто іх не прызнаў. Ніводная краіна света не прызнала. Іспанцы, дэмакраты дэмакратамі, дубінкі, газ, каго арыштавалі, хто ўцёк. І пакуль што Каталонія ніякай нават аўтаноміі не мае. Курдаў 30 мільёнаў. Ваююць за незалежнасць 30 гадоў, і няма ў іх незалежнасці. Як былі расколаты на тры часткі, так і ёсць. Ну а мы 30, амаль што 30 год назад стварылі новую Беларусь. У 91 годзе гэта Беларусь стала цалкам незалежнай. І што б там не казалі, зараз у нас ужо савецкая Беларусь паступова адыходзіць у лепшыя часы. Савецкіх людзей ўсё менш і менш, а моладзь, а я з моладдзю працую штодня, моладзь яна ўжо цалкам не савецкая. Нарадзіліся яны, ну вот 30 год. Тым, каму зараз 30, тыя нарадзіліся ў той, можа, дзень, калі стварылася ТБМ. І гэтыя людзі ўжо в Россию не хочуць. Адны выступаюць, другія маўчаць, но не хочуць. І сацыялагічныя исследования показывают, что только там 7 или 8, ну некоторые 10% хочут в Россию, и, та, и в основном это старые люди, ветераны, ну тыя, якія, ну, адыходзяць разам з гісторыяй. Таму я еще раз хочу вас от імя нашай рады павіншаваць з гэтым святам, пажадаць аптымізму, бадзёрасці і самае галоўнае — пашырэнне беларускай мовы менавіта ў вашых сем'ях, пачынаць трэба з дзяцей, з сям'і, адпаведна, сябры, знаёмыя, потым школы, ну і потым уже вышэйшая адукацыя. Дарэчы, з дапамогай Анісім мы здолелі немагчымае, зарэгістравалі універсітэт імя Ніла Гілевіча, ён паціху працуе. Мы ўжо атрымалі нават на палову дазвол на спецыяльнасць культуралогіі, калі ўсё будзе добра, праз пару гадоў, я думаю, ўжо студэнты ў нас будуць. Хаця эта работа надзвычай цяжкая, но тым не менш, мы ўжо одну кнігу выдалі пад грыфам універсітэта, яшчэ пару выдадзім. Самае галоўнае, мы и к вам приезжали, ездили по Беларуси, жадающих поступить к нам есть. Притым, это ж приватный университет. Люди згодны за ўласныя грошы вучыцца па-беларуску, такія людзі ёсць, асабліва в беларускамоўных школах, а іх таксама не шмат, але 10-11% вучняў у іх вучацца, а это больше, чем 100 тысяч человек. И собрать, ну, 1000 человек самых лепшых наш университет — это довольно реально. Я не бачу тут ніякіх праблем. Таму, спадарства, яшчэ раз віншуем вас з гэтым святам. Жадаю бадзёрасці, аптымізму і дай Бог, каб прыйшоў такі час, каб наша арганізацыя могла спакойна заявіць, што задачы выкананы, вся Беларусь гаворыць па-беларуску і можна ўжо, як кажуць, пісаць гісторыю. Тым не менш, к канцу года выйдзе чарговы том нашай гісторыі. Это дзейнасць ТБМ за апошнія 5 гадоў. Суднік ужо, як кажуць, набор зробіць, так што і Баранавіча могуць атрымаць эту кніжку. І все, хто прысылаў Судніку матэрыялы па сваёй арганізацыі, тых усіх надрукуюць. Ну, хто не прысылаў, то прабачце. Але эта кніга ўжо гатова да друку. Таму яшчэ раз жадаю вам шчасця, дабрабыту. Жыве наша мова і жыве Беларусь! Вялікі дзякуй. А мы працягваем. Цяпер вернемся на 30 гадоў назад. Паступова ў розных кропках нашай краіны пачыналі падобны рух людзі, якім было важна пытанне адраджэння і захавання беларускасці, гісторыі, культуры, мовы. Нашыя Баранавічы таксама не былі выключэннем і далучыліся да гэтай справы. На здымку вы бачыце месца, ну, дзе пачынаецца ці зараджаецца карані суполкі ТБМ, менавіта ў Баранавічах. Давайте узгадаем прозвішчы тых, хто пачынаў. Для іх цяпер у нас ёсць невялічкія сувеніры. Тыя, хто прысутнічае і хто прозвішча сваё пачуе, падыдзіце, калі ласка, атрымайце падарунак з вялікім прыгожым сімвалам Таварыства беларускай мовы і нагоды святкавання Таварыства беларускай 30-годдзя Таварыства беларускай мовы. Ярашевич Зубік Галіна, калі ласка. А мы можам вітаць апладысментамі. Тамара Зверова. Калі яна прысутнічае. Махай Виктор. Северцов Николай. Кеша Сяргей, Бернат Міхась, Скок Віктар, Бубейка Васіль, Уніяти ще не приїхали з Богдан церкви. Вячаслаў. Плыгаўка Лілія, Кадыга Міхась, Філімоненка Марына, Гундар Уладзімір, Марина Вікторовна, Кого я назвала? Это ж люди пожилые, это тебе не молодь. Трусов, Зразумела. Трусов кажа, что уже всю молодь растет. Трусов привез оптимизм. Антонович Лидия, Жук Дмитрий, Гринковский Аркадий. Нема, нема Блинковский, он помер. Але ж мы узгадалі прозвішчы тых, хто стаяў у крыніц. Першыя крокі ТБМ рабіў і дзейнічаў, і дасягненні атрымаў. Так, мы цяпер паслухаем першага старшыню Таварыства беларускай мовы Бараныцкага Міхася Юзефавіча Берната. Ён нам распавядзе пра першыя дзіцячыя крокі, як ён сам сказаў, і пра тое, чым ТБМ займалася ў той час. Давай. Я без мікрафону. Я, як заўсёды, хворы на галаву, буду гаварыць па-хвораму. Тут вот пан Трусов привез нам оптимизм. Кажа, что пашыраецца таварыства, становится больш моладзі. Вот, моладзь уся аж так і хоча быць у таварыстве. Але як вы бачыце тут, у гэтай зале, вот, хто у нас з моладзі, это сярэднія гады, ну і зрэдку дзе-нідзе толькі моладзь. Але будем спадзявацца, што ўсё ж такі моладзь зразумее, што это праца старэйшага пакалення не для старэйшага, а для моладзі, што ў імя іх стараемся, таму што там, дзе мова, там не трэба войска. Там заўсёды мова вызначыць межы. І мова захавае нацыю і захавае межы. Як бы там ні было. Таму што там, дзе жыве беларус, там і ёсць яго тэрыторыя. Я маю на ўвазе не там, дзе там у Нямеччыне, ці там у Францыі, ці ў Літве, а менавіта тут, на нашай тэрыторыі, спрадвечнай, бацькаўшчыне, это і ёсць тая тэрыторыя. І там, дзе мова, поэтому стаіць задача, шаноўны спадар, ён мне некалі казаў, не кажы пан, бо я прывык у нас у сям'і пан, ды пан, ну так як у заходняй Беларусі звярталіся на пана, ну спадар. Значит, вот шаноўны спадар Трусаў, адпаведна, конечно, будзе ведаць, што яно то будзе, але калі яно будзе, вот глядзіце, вы собираетесь на урачысты сход. Дякую вам, что вы не полечились со своим здоровьем многие, не полечились с дорогой, не полечились с часом и пришли. Дякую и низкий поклон. Это вельми важно, это вельми добро, это все гуртуется в одно. И тем не меньше, як бы там ни было, все ж таки яна жыве. А калі жыве мова, калі жыве таварыства, то і жыве Беларусь. Так что будем спадзявацца, что оно так и будзе. Але вот гэтыя дні якраз жа вот трэба было сабрацца нам, калі, як кажа пан, ой, спадар Трусаў, значит, сёння толькі дзякуючы таму тут сталася тое, што сталася. Мажліва, але я хочу сказаць, што вельмі Некія вот такія дні, учарашні і сённяшні, вельмі неадназначныя. Лепшыя сыны Беларусі, лепшыя дочкі Беларусі сёння ў Менску. Не гледзячы на тое, што там не тыя умовы для сённяшняга дня, не гледзячы на тое, што яны ў атачэнні недобрых іх людзей, яны змагаюцца за Беларусь. А недзе там нейкая кучка чырвона-карычневых вот сабралася і пры дапамозе яшчэ беларускіх янычараў вызначае наша месца сярод всей супольнасці чалавечай, дзе ёй быць. Не беларусы вызначаюць, а вызначае нейкая невялічкая кучка чырвона-карычневых. А янычары беларускія памагаюць. Это вельмі страшна. Чаму так адбываецца? Таму што народ пасіўны. Чаму ён пасіўны? Таму што мы так працавалі з ім. І не трэба на яго крыўдаваць. Некалі Дубейка казаў мне: вот, трэба, каб была дзяржаўная палітыка, толькі тады будзе мова, толькі тады будзе Беларусь. Но это калі будзе беларуская дзяржава. А цяпер толькі рэжым паліцэйскі. Вот і ўсё. І дзе тут можа быць тая мова, дзе можа быць тая беларуская дзяржава, это вельмі складана. Але для того, каб яна была, трэба працаваць. Трэба працаваць, як сказаў спадар Трусаў, у сем'ях. Самае галоўнае — ў сем'ях. І чым больш будзе ў сем'ях увагі да сваіх сыноў і дачок у плане развіцця нашай нацыянальнай свядомасці, тым будзе лепш. Ну, а што датычыць Баранавіцкага утварэння, Баранавіцкай аддзялення, так скажем, Баранавіцкае аддзяленне Таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны, то у тыя, 30, у тыя гады, это 89 год, было не вельмі так просто. Это толькі так можа здацца недзе, что-то здаецца сбоку, что это просто так. Это было складана, мои хорошие. Пачалося з чаго? Пачалося з гуртавання нефармалаў, як іх казалі. Ну, а нефармалы — это тыя, якія па сутнасці не, на іх не ўплывалі на іх партыйныя органы і чыноўнікі. Это само собою. Вот эти неформалы збіраліся, гуртаваліся, кучкаваліся і утваралі асобныя нейкія, як бы сказаў, канклавы. Вот. До таго, як яшчэ ўзнікла Таварыства беларускай мовы, ужо моцная, з'яднаная арганізацыя была ў геалогіі. Вот прадстаўнік Виктор Владимирович Скок, галоўны эканаміст этой буйной арганізацыі і вельмі шаноўнай, і вельмі патрэбнай для народа геалогіі. Вот. Тое ж самае, такая ж група утваралася на заводе рамонтны, авиаремонтный завод. Это там 558 РЗ. Во, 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 вот живые люди, вот живые люди. Там же и это, як его, Женя Долгилович, там же и вы, так же, по-моему, да? Да. А, вот. Там і много других інших, вот, які сапраўды хварелі гэтай справы. Тае ж самае кучкаванне адбылося завод гандлёвого машынабудавання. Вот. Это Гоуша, это інженер, конструктор, ну і шэраг іншых. Вот. Адным словом, были. Што датычыць дрожжаў, так скажем, бо я приехал в 89, у 88 сюды, назад вернулся на малую радзіму, вот, из Могилевщины. И вот, что датычыць у целом вот это, як бы, дрожжи, на якіх і ўзышло этот рух, это Свистунович, такі быў мастак. Вы его все, мабыць, ведаеце, Свистуновича, не? Он живый. Жывы яшчэ? Слава Богу, жывы. Але гэта чалавек, які хістаецца, як тая ёлачка. То вправо, то влево, то яшчэ ніжэй. Вот, ну, гэта уже залежыць ад нервовай сістэмы. Не быць, бо дуб заўсёды, яго, ведаеце, маланка можа разнесці. А калі хістаецца ўправа, влево, понимаешь, калі ён прыстасоўваецца і прысмыкаецца, то это будзе якраз жыць доўга і будзе жыць, як ён кажа, праведна, толькі будзе казаць: «Жыве Беларусь». А для того, каб жыла Беларусь, трэба працаваць, працаваць і працаваць, а не гаварыць і гаварыць. Поэтому вот Свістуновіч пачынаў, а там другі быў яшчэ такі, таксама амбіцыйны. Это Сергей, Сергей, Сергей Слабченко. О, дякую, Гундар. Слабченко. Вот эти два заходились, и мы зашлись, где вы думаете, мы зашлись, вот, Слабченко, Свистунович у клубе Будаўнікоў. Клуб Будаўнікоў — это по Комсомольской, так? По Комсомольской, понимаешь? Вот. І, в угол во, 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 Куйбышевої, вот тут якраз і там працавалі пані Альжбета, якая актыўна працавала. Вучыцеся, вучыцеся. Пані Альжбета працавала і стварыла школу польскую у 602 чалавекі ў Баранавічах. Вучыцеся, так, Селівончик. І яе дачушачка. Вот. Вот яна нас туды пусціла, і там ішлі дэбаты, хто каго. Туды прыходзілі ўсе. Все приходили, мои хорошие. Приходили и прокуроры, приходили и корреспонденты, приходили партийные работники, приходили все. Все, и там вот вся эта и шла метусня. И вот у конце концов один другому не уступают. Сергей не уступая шаноўнаму Симону. И вот начинается раскол. Начинается раскол. А в гэты час Ніл Гілевіч, калі стваралася БНФ, ну, пачаўся працэс, там вельмі выступаў Свістуновіч, што вы тут вот дзяцінствам займаецеся, а трэба ствараць Беларускі народны фронт. І там адны за, другія супраць і гэтак далей. Вот, это якраз ішлі эти хістанні. Ну, а, конечно, хлопцы не дурныя ў ЦК, калі трымалі ўладу. А Гілевіч — это як Гілевіч. Это калі Машэраў манкурт, то не меньше і Гілевіч, выбачте, спадар это, Трусов. Поэтому, конечно, он писал много хорошо и ў мове, целую книжку присвятил по мове. Але гаварыць мала, трэба ж было сапраўды, калі ён у апараце, то трэба ж было сапраўды неяк уплываць. Вот, так вот, Быкаў піша ў сваіх успамінах, піша, што калі ўтвараецца БНФ, то Ніл Сымонавіч стараецца прапанаваць так скажем, втык, каб стварыць таварыства беларускай мовы, каб частку этих людей, значит, сюды. І тады дырэктыва ідзе куды? На гаркомы, райкомы партыі. И вот приходит на горкомы и райкомы. А у нас тут Болбат сидит. Вот якраз Вячеслав. Вот тут его где-то, вот, это его офис, да, по-моему, не, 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 это не его. Вот, было, да, вот покажите, вот это офис Болбата. Вот тут. И вот туды до его, значит, приходят, дают ему задание. Грезя, был такі загадчик отдела культуры. Ну, а кіравала, конечно, конечно, наша землячка с Ляховицкого района, Регина. Она ж нават у перакладзе нават з латыні, то як яна, это царица, правда? Да, Регина. И вот она, эта Регина, значит, павінна выканаць поставленную задачу партии. И пачынае, значит, эти процесс идти у сборе этого вот товариства. Ну, адпаведна, Болбат нас прымае, во, пришел наш Северск. Да. Прымае, значит, это все, і адпаведна, што робіцца? Адпаведна, конечно, Болбат нас прымае в вельмі роскошным таким своим кабинете, вот, там, где можно было бы вместить, ну, человек 30, не меньше. Вот, это як у фюрера, там это такая, понимаешь, и вот это атрымліваецца. И в этот час мы хорошие, мои хорошие, в этот час мы ж не можем усе удзельнічаць у тварэнні таварыства. Значит, вылучаем асобную группу людей, энтузиастов этих, якія вот павінны весці перагаворы з партыяй у асобе спадара Болбата, Грэзі і Рэгіны Балеславаўны. Вот з'яўляемся. Конечно, в нашу группу выходила невеликая колькасць, невеликая. Плыгаўка у нас, это стяг наш, понимаешь, эти самые Блажей, Скок, далее кто у нас там, Блинковский, далее кто у нас там, Зверова, ну і шэраг іншых. Вот ідзе працэс, значит, организации. Партия, еще ж поэт у нас был, и пісьменнік, я забыл. Назовите его. Бусько. А? Бусько, Бусько, Бусько. А чому ви його не запросили? Бусько треба було запросити. Вот. Ну, адпаведна, тады вот Регина Болеславовна патрабуе там, поверьте, не помню, можа, Болбат памятае, Вячеслав, памятаеш? Не. Кого? Кого прапанавала Регина? Мяне прапанавала. Тебе прапанавала? Во. А тут усходились, усходились, ну ясно, партия А и я партия. отказался и прапанаваў цябе. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не. Вот, вот не кажы, вот не кажы, не кажы мне хороший, не кажы мне хороший. И вот Плыговка, Плыговка, это как бы вот все там кипело, варилось, это теперь она доктор, по-моему, доктор филологии, так? Доктор наук. Вот. Ну, чему-то она не приехала. Она ў Вільні. Ну так, у Вільні. Она у Вільні стала, обороняла свои эти ступени у Гомельским. Вот. І вот якраз она тады обороняла, она была вельмі занятая, але тым не менш она вельмі актыўна, яе сестра, дарэчы, яе сестра, вот, актыўна удзельнічалі. І калі вот Галина. Галина, да? О, пришла наша Звера. Слава Богу. А то я сумаваў. Ну и вот тады і ўзнікае вот это таварыства. І тады все, нас Болбат больш не прымае. Будьте здоровы, папа. Вот, идите куды Выгнали из Дома культуры. Идите куды хотите, а Грезя мне заявляет: я коммунист, и покуда я тут в Барановичах, это загадчик отдела культуры Гарвыканкам, вот, никакой тут мовы, никакой белорусскости быть не может. Вот. Ну, что ж ты зробіш? Не может, но мы это робім. Сустракаемся дзе? У першую чаргу под открытым небом. На площади Ленина. Так, это як мы митинговали. Я еще до митинга не дошел. Вот собирались, собирались. А, калі это Регламент. вельмі много, я хутенько там. Не, давайте, давайте. Это ваша справа. Это история. И вот, значит, собирались там, пачакай, так, мы под открытым небом. Вы тады пошли, спадар Гундар, я уже буду так, як казаў мне спадар Трусов, звяртацца до вас. Мы пошли, вы пошли за Свистуновичем, так, и Блыговка таксама туды пошла. А я пошел у группе Сергея Славченко. Вот. Потому что гэты казаў, усе методы добрыя. И мирные, и немирные, и гэтак. А Свистунович — революция, то есть радикал. Вот эта частка радикалов пошла, значит, за Свистуновичем, а эта частка пошла сюды. И вот мы собирались и в парку, и в сквере на Текстильном, где только не собирались. Але вырашалі и ставили перед собой задачи, вырашалі, собрались и 6 верасня, 6 верасня 1989 года, адпаведна протоколу першага, утвараецца, значит, вот это таварыства имя Франциска Скорыны, отделение имя, это самое. Конечно, выпрацоўваецца план, але план это такі, ведаеце, непостоянный, потому что жыццё патрабавала змены, і мы ўносілі змены і нават дапаўненні ў гэты план. Шоў гэты працэс. Працэс гэты ішоў вельмі цяжка, але тым не менш вырашалі, што будзем далей рабіць. І, значит, акрамя таго, што тут гаварыць, это мало. Значит, трэба работа. Трэба работа, трэба ісці да людзей. І мы делим город на секции, так скажем, или те на квадраты, я не, як тут сказать, и ходим по хатах. Памятаеш? Ходим по хатах, агітуючы у садкі, у школы і гэтак далей. Вот. Мне досталась Репина там, и не тады, я з Бусько ходил. Вот. Ну и астатнія. Вы ведаеце, усе люди. Так, гэта мы гэту работу рабілі. Адначасова Кадыка, і он быў у нас такі хлопец з ідэямі, он все ідэі падаваў. Нема Міши Кадыки? Нема. Нема. Шкада. Вот. Он подавал. И увесь час, значит, мроіў, вот, каб некі зборнік по архитектуре утварыць. Ну, одним словом, значит, ведем работу с людьми, далей стараемся ж як-то утварить организацию осветы. И в 11 школе, здаецца, 11, теперь 4, а? Теперь 4. В 11 школе домовляемся, что дадут нам классы, и мы начнем, значит, працаваць. И плыгал, плыгал, а? Учиться. Училище там. А, ну да. И Плыговка, Плыговка, значит, выбираем Плыговку на наш у нас голова, значит. Ну, давай, узначальвай. Узначальвай, значит, это. Я отказывал за лекции, где я только их не читал. Читал по школах. Ну, я не читал, я говорил. По школах, по войсковых частках, по заводах и так далее. Все это и шло, так скажем, свою работу рабіць, на працы працаваць, это самое, і грамадскую выконваць. Это вельмі было напружана. Значит, утварылі школу, запрашалі. Кого мы туды запрашалі? А, выкладалі. Хто выкладаў? Што выкладаў? Ну, я выкладаў гісторыю. Так, там, эканоміка у плане чисто такого социального напрамку. Далей, гісторыя, а Жук і, ну, одним словом, Жук, Лидия Александровна и, ну, и інакш прозвище, это по мужу. Антонович. О, Антонович. Вот. Жук сам был нават орденоносец, по-моему, орден Червоного працоўнага сцяга быў узнагароджаны. І ён працаваў, яны працавалі ў сёмай школе, так? Вот, яны выкладалі мову. Вот у іх яны філолагі. Цудоўна атрымлівалася. Далей Кадыка узяў, як заўсёды, архітэктуру. Что-то там, ну, а астатнія запрашалі з Менску. Запрашалі з Менску, мои хорошие. Лойка приезжал, сын его Павел Лойко, и Иван Саверченко, эти самые, Михась Ткачев, эти, Грицкевич, хай ему добро будет, этому человеку, высококультурному, адукованому. Одним словом, никто, а Бич, Бич, Михась Осипович. Ну, одним словом, это были люди, які сапраўды аддана отдавали свое здоровье бацькаўшчыне, приезжали, мы оплачивали. Не было ніякіх, як это сказать, грантов, на якіх теперь грантососы только и сидят. Вот. Не было грантов, то я выпрашивал. Асабліва дапамагаў мне, я хочу сказать, дай Бог ему там добра, як кажуць, у тым лепшым свеце, это Эдик Станислав, Эдуард Станиславович, директор завода станкоприладов. Так? А? Етимчик, все правильно. Етимчик помогал финансово. Кашура, дарэчы, недрэнна я Василю Дубейку покинул на рахунку великую сумму грошей, не ведаю, куды ён их дел. Так? Это, калі уже адыходзіў далей, Кашура дапамагала, это мог. Скідваліся, кажуць, па нітцы будзе кашуля. Вот так яно было. Дзе мы удзельнічалі? Удзельнічалі кругом і ўсюды. Асабліва распаўсюджвалі нашы вот традыцыі, святы. Этим займаўся Кадыка. Это его любимая справа. Вот по хатах там ходили волочобники, там ходили эти наши колядники, ну и так далее. Я бачу, что все уже стомились от меня. Одним словом, я б наговорил много, но мы удзельнічалі таксама і ў тых мерапрыемствах, панове, где это самое, где только были в районе, у городе. Вот, например, у меня есть тут здымкі, где мы удзельнічаем свята вёскі Новая Мышь. Вот, тут у меня есть здымкі. С панам Дубейком обходили, ноги все оббобили, каб собрать этих людей. Ходили, мусіць, тыдзень ходили. Мы с этим Дубейком, где только не были, и чего мы только. И, конечно же, мы были таксама у разгубленасці, і іншы раз таксама казалі: «Ну пошло бы яно, але давай далей, давай далей». Так и тянули, братцы. То же самое собирали с Дубейком, например, там, где Полонка, я там утварал то эти под дождем целый божий день сам, там эти насыпи, але собрать же людей было на открытие, и мы с Дубейкой бегаем там по этих всех населенных пунктах, собираем. Одним словом, Дубейка был это, хочу вам сказать, хоть и он, конечно, апошнім часам вельмі уже, ну, зазнаўся, что ты, это ж, як не кажы, директор. Вот, ну, директор, добра. Директор — это добра, але тым не менш, сапраўды, ён жа і арганізоўваў, дарэчы, сустрэчы з тым самым Зеноном Станіславовичем, дамаўляўся ў розных мясцінах, так як і я дамаўляўся там з директором лесхоза и тому подобное. Одним словом, было дуже много. І Дубейку, і з Дубейкам мы кругом, нават тады, калі трэба было зрабіць у Мілавідах, это я уже як бы разрываюсь, а нават тады, калі трэба было ў Мілавідах школу назвать імя Ланкевича, мы поехали, может, разов три ездили, Василий Михайлович, с тобою, не? Разов три уговаривать наставников, что трэба вот имя школы, это, а он не наш, это же он же Гродненщины. Вот уяўляеце, это наставництво наше. Вот. Ну, тем не меньше, домоглись, рашэнне райвыканкама было, присвоили это самое, шыльду я попросил, Якимчика длил, все як было, як мае быть. Там же на улицу я отливал шыльду, что это имя, улица имя повстанцев 63. Там же я утварал эти самый музей повстанцев на другим поверсе. Одним словом, для Миловиды мы там много уделили увагі. И нават парк посадили, дзякуй шаноўнаму нашаму галоўнаму архітэктару, и он проводил там привязки и так далее. Працавалі там дужа много. И что вы думаете, с Прокоповичем приезжаем, поэт такой у нас есть, это хороший поэт, да, Прокопович Микола, здымаем фильм. Регламент. Да? Регламент, так вы скажите, и все, я пошел, будьте здоровы. Дзякую. Дзякую за выступ. Прапаную вашы, Михайло Федорович, прапаную вашы фотаздымкі дадаць да нашай фотавыставы, Вон там. Якія нам прынесла Тамара Зверова, рарытэтныя здымкі 30-гадовай даўніны, тое, пра што вы распавядалі, таксама Нет, так а далучыць. чаму вы, пачакай, я тебя перебью. Пачакаю. А чаму вы не хочаце мяне бачыць і адначасова запрашаеце? Вельмі хочам. Не. Вот пані, як її, это, вот, ну, з Сирії, як її? Мы трошкі дамовіліся пра рэгламент. Распавядаць Так у вас трэба ёсць было пра мне што. сказаць, Мы Колькі. ведаем, усё цікава. Мы вам дамо яшчэ слова. Не трэба, я не трэба, мне слова вашых не трэба. А цяпер я дам слова Тацяне Малашенко, якая прачытае цудоўны верш. Трэба ж было казаць. Дзякуй вялікі спадару Міхасю і ўсім тым сейбітам, якія гэта зерні, зерні беларускасці пачыналі сеяць тут. І Я хочу яму таксама сказаць, што не толькі вялікі дзякуй, але тое, што ўсё ж такі надзея ў нас на будучыню ёсць. І тут ёсць дзеткі, і ёсць наша моладзь. Просто трошкі ў іншых умовах наша моладзь расла. І, на жаль, яны у іншых месцах могуць зараз знаходзіцца. І таксама там нашу беларушчыну сеяць. Ведаеце все біблейскую мудрасць, хто сеяў са слязьмі, з радасцю жаць будзе. І таму вялікі дзякуй яшчэ раз усім сейбітам 30-гадовай даўніны, тым, которые працягваў і працягвае зараз. Мы таксама і сёння ходзім па садках, ходзім па школах, утвараем класы. Усе робяць штосьці па магчымасцям сваім, што ў кожны момант адчувае. Але нам не хапае всім адзінства. Адзінства. І таму хочу прочитать этот верш. Это верш Леона Тимохина, который так само у свой час у Маладэчне сеяў беларускасці зерня. Як часта у жыцці нам не стае падтрымкі, апраўдання і малітвы. Мой Божа, прыйдзе царствие Твае, з мячом Ты прыйдзеш для суда і бітвы. Ты прыйдзеш в Беларусь мою святлом. Князь темры и хлусни здранцвея, под блескавічны і нябесны гром адродзіш наши светлыя надзеі. Хай воля, Ойча, збудзецца Твая, паўсюдна, у бясконцасці сусвету, бо сын Твой, веры праведнай маяк, простая беларусам шлях скрозь нетры. І хлеб штодзённы, што даеш ты нам, в руцэ Тваёй я зморанай трымаю, сваёй. В руцэ сваёй я зморанай трымаю. Хай хлус і лжэ, няхай усходні ураган, я твой бацькоўскі дар дабраслаўляю. Я думаю, усіх дзяцей яшчэ і моладзь нашу мы яшчэ пачуем. Дзякуючы таму, што зрабілі вы калісьці. Дзякуй вялікі. Звяртаю вашу увагу на слайд, дзе мы трошкі знайшлі дакументаў у Болбата Вячеслава Парфір'евіча. І вось такая цікавая тэлефанаграма, якая была падпісана намеснікам старшыні Баранаўскага гарвыканкама аб справаздачнай канферэнцыі Таварыства беларускай мовы, куды заклікалі дэлегаваць зацікаўленых асоб, якія потым маглі б працягваць працу Таварыства беларускай мовы на месцах і адражаць культурна-гістарычную спадчыну бацькаўшчыны. На ёй прысутнічала, дарэчы, 147 чалавек, і старшынём на ёй быў абраны Бернат Міхась Язэпавіч. Яшчэ адным дасягненнем ці такой буйной справай было святкаванне 75-х угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. У гэты час і ў гэты момант упершыню у будынку гаркама партыі прагучала малітва за Беларусь у выкананні Лідзіі Александровны Антанович. На гэтым мерапрыемстве прысутнічалі таксама і Олег Трусаў, і Кулаженко Владимир. Выступалі і Віктор Сырыца, і Василь Дубейка, і Михась Бернат. А да ўспамінаў я прапановую далучыцца Болбату Вячеславу Парфір'евічу. Калі ласка, просім. Поддержи. Так, шановні, це вельми цікава сторонка у історії Барановської організації, тому що упершиню много чого отрималося у нас тут на території города. 93-й год. Вот, сталася такая задума отсвяткаваць 75-е угодки. Тады якраз ситуация такая была, что старшынёй гарвыканкама быў Миколай Лапко. Мы былі знаёмыя з ім яшчэ до таго, як. І таму вырашыць это было, ну, так сказать, не цяжка. Потым, што тычыцца залы былога гаркама партіі. Тады ўжо будынак гаркама партіі быў перададзены мастацкай школе, дырэктарам якой быў Александр Матвеев. З Матвеем мы пачыналі баранавіцкія, арганізоўваць баранавіцкія вёсны з 83-го года. І з ім таксама было лёгка дамовіцца, і ён не взяў з нас ніякіх грошай. Вот. А сцэнар пісаць я умею, і было напісана, як усё парадак, як усё это будзе. Я звязаўся тады з Мінскам, з Олегом Анатольевичем Трусовым. Ён паабяцаў быць, яны прыехалі тады з Уладзімірам Кулаженко, это прафесар, доктар эканамічных навук. А ў праграме гэтага святкавання было заложена, закладзена выступы нашых гісторыкаў. Это Берната, Дубейка, Сырыцы. Удзельнічаў хор настаўнікаў горада пад кіраўніцтвам Віктора Кабылкіна. Упершыню у Баранавічах у зале былога гаркама партыі хорам, жывым гукам прагучаў гімн «Магутны Божа». Вот Светка, Олег Анатольевич, калі ён памятае. Былі выступы нашых гісторыкаў, было вельмі цікава, зала была поўная. Я вельмі шкадую, што не захавалася ні аднаго здымка з той імпрэзы. Кулаженко хорошо выступил. На пачатку это вечера Лидия Александровна Антонович упершыню прочитала молитву за Беларусь. Прайшло вельмі ўсё урачыста. Потым да мяне падыходзілі людзі і дзякавалі. Бачыце, колькі было ўсяго ўпершыню. Вот. Что тычыцца успаміну Міхася, я не хацеў бы спорыць з ім, у кожнага сваё, так сказать, бачанне гісторыі. Але я вам скажу, што вот першых людзей, якія сабраліся ў кабінеце дырэктара, шыкоўным кабінеце, так, дырэктара, як гаворыць, значыць, першых людзей збірала Ларыса Каданцева. Яе бацькі Вы даручылі. Адсядзелі в Інце, адсядзелі в Інце. І на пачатку гэта ўсё утварэнне арганізацыі не задумвалася, а задумвалася ўтварэнне клубу аматараў беларускай гісторыі і мовы. Не. І каб гэта была каманда з каманды гаркама партыі, то тады б, як я недавно пачуў, Тамара Миколаевна і Махай не стояли по калідоры і не сачылі бы, каб нас не захапілі. Ну, это я не ведаю, калі у вас Вот. хапалі там, хапун быў. Я ведаю только, что таварыства беларускай мовы было укладзена Тамара якраз у Миколаевна, Тамара Миколаевна, твоім. подтвердите мои слова, калі ласка, где вы? Не трэба придумать, что вас Так, гоняли. Стояли под дверима, нас покинули. З того боку, каб ніхто такі подозрённый не йшов, каб попередить. Это вы поставили. А Я не не ставил, я упершыню. Ну так и все. Что, таварыства беларускай мовы, еще раз скажу, не клуб, Але ж пачатак быў, пачатак быў і працяг не ёсць. клуб, не Дзякую клуб, вам. а таварыства, Дзякую вам. потому что партия загадала. Партия загадала таварыства беларускай мовы. Вот так, трэба было выконваць. Так, ну мы казалі ўжо на пачатку, што ў кожнага свая гісторыя, у кожнага свае інтэрпрэтацыі. Мы цяпер хочам запрасіць сюды Алеся Белага з яго вершам. Ён, здаецца, адмыслова да гэтай імпрэзы напісаў, калі я не памыляюся. Справа в тым, там можа не хапіць святла, з вашага дазволу, вы мяне пачуеце. Не, ну стань напротив Погони, ну что такое? Ну, Алексей Ильич, до Погони туди. Не лезем у кішэню мы за словам, бываем і на пеўні салаўя. Ёсць беларусы, што шануюць мову, з тых, для каго яна адна, свая. Нам, пэўна, сёння ёсць каго вініць, што з гарадоў цішком знікае слова. І мы, каб Беларусь абараніць, жывем у таварыстве нашай мовы. Які адчай, які нестерпны боль, хто для каго тут хоча быць харошым, так цяжка ўявіць, што Шарль де Голь з народам гаварыў на мове пошаў. Грыбы збіраем, полем агарод, каб выжыць агуркі, на зіму солім. І ўсё ж мы беларусы, мы народ. Але ж тут і насельніцтва ўсё болей, а нам і для размоў хапае тэм, і святы ладзіць застаюцца спробы. І гэта ўсё таму, што ТБМ збліжае нас, як нацыю асобаў. У правінцыях таксама ёсць народ, і там не ўсе ніякія, без воску, а таварыству цэлых 30 год. Паклічам жа ў шэрагі і вёску, што там у Мінску, дзе які праспект, сталіца зрэшты і без нас не згіне. Мы кожны нешта тут зрабіць павінны. Баранавіцкай філіі рэспект. Як можам, служым тут сваёй айчыне. Ну, яшчэ адзін маленькі верш. Мы ўсе тут амаль што радня, без яснавяльможнага тлуму, над ліпеньскім днём цішыня, ні ветру, ні пылу, ні тлуму. Купаюцца кветкі ў траве, ад сонца нікуды не дзецца. Жыве Беларусь і жыве, і плача, і нават смяецца, а хутка дажджам ціхацець на тонкіх ружовых галінках, і птушкам у вырай ляцець, і ладзіць па леце памінкі, а нам айчыне служыць, ад сэрца, а не пад прымусам. Ну а Беларусь будзе жыць, пакуль яшчэ ёсць беларусы. Дзякуй. Калі вяртацца да шматлікіх годных спраў, якія ладзіла ТБМ, то гэта яшчэ і адкрыццё і існаванне Шапіка, які ў 95-м годзе стаяў на бульвары Штукерау. І, як мы бачым па накладной, вельмі шмат розных годных у запасах сваіх меў найменаванняў. Гэта былі і значкі, гэта былі і друкаваныя нейкія матэрыялы. І ўсе яны былі адмыслова з выявамі пагоні, за што ім вялікі дзякуй. Калі ёсць каму што ўспомніць пра існаванне Шапіка, данесці да нас якую-небудзь інфармацыю, зрабіце гэта, калі ласка. Ну, вось Михаил Юзепович, можа, пару слоў сказаць? Калі ласка. Я што, конечно, все як бы заключаецца... Не, я ж гавару моцна, все чуюць, яны і так глохнуць ад мяне, не хочуць все. Што за Шапіка, то сапраўды ж мы ж ставілі пытанне, з чаго жыць будзе таварыства беларускай мовы? З чаго будзе жыць? Трэба грошы. Як грошы? Адкуль браць грошы? Значыць, давайте прыдумаем, што будзем адраджаць наши старажытныя рамёствы, у першую чаргу ганчарства, потому что цэнтр в Баранавіцкім раёне, его нават Смоліч апісаў у сваёй геаграфіі, вот, это вот Ясенец, Ясенец, Грачихі і іншыя. Ну і тады, вот я купляю гэты вот будынак, які ўвогуле без крышы, без усяго тут, без вокон, без дверей, без нічога. Купляем, все, купілі. І пачынаем рабіць цех. Ну, адпаведны гандаль жа павінен быць. Значит, які гандаль? Через Шапік. Хто будзе? Шаноўны наш пагадзіўся гандляваць, шаноўны наш першы прадпрымальнік, это Виктор Каролинский и его жонка Тамара, да? Вот, Виктор Адамович, так, так, он, да? Да? Да. Вот. Дякую ему низкий, конечно, его там тумашчили эти рэкетёры, і я кажу, на што ты ім плаціш? Не, кажа, я не магу. Але справа ў тым, што там мы ж яшчэ і газету выпускалі. Газету? Да, я абавязкова вас азнаёмлю. Вы думаеце, яна была меншая, чым «Наше слово»? Не, яна такого ж фармату, як «Наше слово». І мы яе выпускалі. І вот там і ў Шапіку этим прадавалі. Але вот наш галоўны архітэктар, уже Болеслав Юзефович, вы уже мне выбачьте, вы нас дали под одно место, и тот Шапик треба было убирать. Вот. Из этой самой, из улицы Пионерской, так, Тине? Так, вот. Поэтому про Шапик, я домовился, так само бесплатно, грошей же нема. Нема ж тих так званих ну, што цяпер падаюць кругом і ўсюды, і за гэта жывуць. Тады трэба было ўсё самому, кругом грошы. Вот гэты шапік быў набыты. Набыты. Потом я не ведаю, куды-то Вячеслав. Маленькие некие копейки, маленькие некие копейки увайходили в этой уже у тую скарбоночку, невеликую. Вот. Поэтому шапик так само отыгрывал роль. Так что мы, бачите, займались науково-осветницкой працей, гандлёвой працей, будаўніцтвам. Так, будаўніцтвам. Это же не просто слово. Это не просто слово. Вот. Вы сегодня вот как раз в этой хате сидите. Далей, чем мы займались? Ну, осветництво, конечно, апошняя моя лекция была у Доме офицеров, присутничала Марина Викторовна. И тогда, а как нам обустроить Россию? Как раз выступил Солженицын. А я давал комментарий шановным офицерам Красной Армии. Паузала, поднялось и пошло. Вот, от моего комментара. Потому что оно как раз не совпадало с теми метами и задачами офицеров Червоной Армии. Вот. Ну, отповедно, и на этом больше меня не запрашали. А так я читал и там, где танковая, где эти гарматчики, где танкисты. Одним словом, кругом и всюду. Вот, старался, как довести до людей. Может, я что-то не так говорю, кто-то там нечто хочет, может сказать. Дякую вам за такую цікавую ідею з шапіком. Гроші – гэта немаловажная частка нашай працы. Дякую вам вялікі. У нас есть... Можно пару хвилин? Так. Пару хвилин можно? Так, так, так. Значит, я вспомнил просто такой комичный эпизод для разрабки по выданию нашего барановского слова. Меня посылали наши домовиться с кіраўніцтвам нейкіх прадпрыемстваў, установ, потому что я ведаў іх, яны мяне ведалі. И вот першы макет газеты «Барановицкое слово» я приношу у нашу друкарню. Тады там директором был такой Федорцов. Раскладываю ему на столе этот макет, первый номер. А там, значит, замест эмблемы ТБМа у первом номере была эмблема вершника. И он поглядел и говорит, а что это вершник глядит на усход? Я думаю, что тут? Я взял эту газету и повернул на 180 градусов. Я говорю, а зараз куды глядеть? И он тогда погодил. Ну, у нас есть информация, дякую, Вячеслав Порфирьевич. Хочу запытаться у Василия Михайловича. У нас есть информация, что падчас вашага старшынства таварыства праводзіла такія сярэднявечныя танцы, такое мерапрыемства, імпрэзы, ці гэта так? Я ўжо не памятаю. Спадзяюся, што гэта было так, а на дадзены момант таварыства беларускай мовы дакладна спрабуе ладзіць танцы. Не ведаю, ці добра танцуе Віталь Кунцевіч, але ж вершы ён чытае добра. Прапаную яму прачытаць верш. Віталь, калі ласка, до мікрафона. Дякую. Я прочитаю вам верш Адама Мицкевича, песня Филаретова. Я так думаю, он по своей вот, верш отповедает ему сегодняшнему святу. Так? Давай, как хочешь. Чекаешь, что потом я. Зараз хвилинку. Почекайте, почекайте. Все, готово. Песня Филаретов. Эй, зникни суму хмара, живем мы только раз. Хай залатая чара нямарна вабіць нас. Пускай яе па кругу, падай у рукі другу, бяры і пей да дна, дзе глыб жыцця відна. І не мелі пустое, у чары польскі мёд, спявайма толькі тое, што родны склаў народ. У пыл бібліятэкі ты лез, каб сёння жыць, гуляць і піць, як грэкі, і як рымлянін біць. Юрыстам, як дарунак, стаў келіх кругавы. Падай цяпер руку нам, а заўтра дай правы. Не ўздніме красамоўства свабоды змагароў, дзе мужнасць і сяброўства, браты, не трэба слоў. Хто гне метал і паліць, расплавіць працай час, у залатым метале кіпіць віно для нас. Той хімік па прызванню, мудрэц і жыццялюб, хто можа мёд кахання цягнуць з дзявочых губ. Планет, шляхі дарогі, усе змерыўшы як след, быў без апоры убогім славуты Архімед. Калі захоча зарушыць цяпер зямлю Ньютон, хай злічыць нашы душы і хопіць, скажа ён. Вучоным цыркуль мілы і мёртвы блеск свяціл, для нас намераў сіла, праўдзівей меры сіл. Наш цыркуль сэрца вера, імкненняў ясны дух. Добро одна у нас мера, і дружба болей двух. Гэй, згінь ты суму, хмара, жывем мы толькі раз. Стаіць, чакае чара, ды не чакае нас. Кроў студзіць, скроні беліць, заскрэсліць вечнасць нас, закрыўшы вочы фелі, вось Філарэтаў сказ. Дзякую. Адам Міцкевіч. Так і скажы. Казаў. Казаў. Так. Зразумеў. Як вы ўжо чулі, адным з дасягненняў сяброў Таварыства беларускай мовы стала стварэнне і выданне газеты пад рэдакцыяй Аркадзя Блінкоўскага пад назвай «Баранавіцкае слова». Вы бачыце, што Міхась Езэпавіч трымае арыгінал, я так разумею, у руках. У яго ёсць таксама некалькі слоў распавесці для нас пра гэту газету. Я доўга вас не затрымаю, просто хочу сказать, что не так просто было выдавать эти газеты и друкаваць. Это раз. Блинковский, у выніку чего, правда, я его папярэджваў, хотя он сказал, кто ты для меня, что ты тут командуешь? А во всяком разе командовал, бо он написал об Грезе такие артикул, значит, чемодан, там что-то там, чемодан, вокзал, куда-то там. И увогуле русских. Вот, я, конечно, часть я, конечно, там все ж таки сказал, я не дозволю тебе, потому что я отказываю за всю эту мудистику. Вот, ну и что вы думаете, коммунистичная зграя выкликала его на суд. И мне пришлось, окромя официального самого адвоката, я был уже як, ну, громадский адвокат. И коли уже растлумачивал суду, что братцы, тут не так, как вы подаете, не так, как оно есть. И там некий жук сидел. Может, его ведая, эти болбат, он их всех ведая. Жуков, да? Да. И вот одразу, разумеете, конечно, Блинковский вельми, вельми напруженно был. Пасля он мне казал, ну вот тебе треба было слухать. Так что все это не так просто, как сдавалось. Все это, конечно, обдумывалось, все это подавалось хорошо, нормально, как информовать людей, где что отбывается и как отбывается. Но дали ему умовно 2 года. Вот. Не, потому что там что-то настаивал прокурор дать 2 года полностью за это, а так дали умовно только. Вот это я хочу сказать. Але Блинковский, сапраўды редактор, сапраўды человек вельмі высокой эрудиции, правда, он не умел выступать. И он, коли выступал, можно было заснуть. Але коли он напишет, это читаешь и не оторвешься. Это сапраўды был человек вельмі здольны у журналістыцы, хотя он был сам инженером. Я не ведаю, як там докладно, Виктор Владимирович, инженер по гидрологии. Головный инженер. Ну, я ведаю, что он головный. А? Па бурэнні. А, па бурэнні, па бурэнні. Галоўны буравы. Буравы, вот, галоўны буравы. Так што і газета это таксама з цяжкасцю. А колькі ж камуністы там яшчэ гразі лілі, колькі бочак выліла гразі, камуністы, там маёр некі быў, вельмі всё на газету нападаў і вся яго зграя это. Я забыў, як. Да, не трэба. А? Дружынін. Во, Дружин, во, во, во. Вот помню. Дружинин. Все, больше не буду вас затрымліваць. Дзякуй за цікавыя ўспаміны, падтрымку. Аркадзя Брынкоўскага, які быў галоўным рэдактарам газеты, ўжо няма сярод нас. Няма і шэрагу іншых людзей, у тым ліку тых, хто калісьці пачынаў ТБМ. Дзякуй Васілю Міхайлавічу, мы ўжо хвіліну маўчання адбылі. Дзякуй за павагу і ўдзячнасць. Ну і адзін з тых людзей, каго мы страцілі, гэта Віктар Антонавіч Сырыца. Я, як націск ставіць правільна? Сырыца. І мы папросім Галіну Андрэеўну Ярашэвіч распавесці пра яго цяпер. Вітаю, гаспадарства. Ведаеце, што я многа казаць не буду. Пра гэтага чалавека мне хочацца сказаць вось што. Спачатку мы якбы нейкай такой дзейнасці ў таварыстве беларускай мовы. Самае лепшае, што было ў гэтай галіне, у гэтым асяродку, усё ў мяне ў жыцці звязана самае лепшае з Віктарам Антонавічам Сырыцам. Гэта быў вельмі чалавек, які, просто незаменны чалавек, якога мы вельмі шанавалі, любілі. І я асабіста па сабе магу сказаць, што для мяне ён зрабіў вельмі многа ў гэтым жыцці. Я старалася таксама яго падтрымаць ва ўсім, чым магла. І калі выйшаў мой дыск, два дыскі з песнямі на вершы Ларысы Геніюш, на вершы нашых баранскіх паэтаў, гэта на палову адсоткаў гэта яго заслуга. Это ён мяне натхняў, гэтага можа не было. Каб не яго, вось нейкае такое жаданне нам усім, усіх нас неяк падняць у гэтым жыцці. Даць кожнаму нейкі такі накірунак, каб чалавек мог сябе рэалізаваць вось у гэтым. І, разумееце, я лічу, што самае, ўсё ж такі, спыняюся на тым, што самае лепшае у гэтым было звязана ў мяне з Віктарам Антонавічам Сырыцам. І вось на 25-й угодкі ТБМ мне нарадзіўся такі верш. Я не паэт, але нешта хацелася такое зарыфмаваць. І вось зачитаю вам. Я не ведаю, яшчэ ў якой краіне, і якія падабраць тут словы, каб было на нашай Беларусі таварыства беларускай мовы. Растраслі, зняважылі, стапталі. Што за людзі вы такія? Хто вы? Што з-за вас узнікла ў Беларусі таварыства беларускай мовы? Ну, а нам цяпер з сябрамі разам з тымі, што на многае гатовы, трэба несці гэты крыж нялёгкі таварыства беларускай мовы. Рады сустракацца ў нашым доме, хоць і час напружаны, суровы. Добра ўсё ж, што ёсць на Беларусі таварыства беларускай мовы. І уся дзейнасць, што была звязана з Віктарам Антонавічам, многа вельмі працы было. Усе вы ведаеце, што гэта быў за чалавек і якія мы мерапрыемствы праводзілі. І гэта больш падрабязна раскажа вось, гэта раскажа. Яшчэ што хачу сказаць. Усё ж такі таварыства беларускай мовы. Мова гэта тое, што нам дадзена Богам, і тое, што мы павінны любіць, з гэтага ўсё пачынаецца. Правільна сказала мне неяк на днях Тацяна Малашченко, кажа, гэта, разумееш, яна сябе так адчувае, і мы з ёй таксама, калі разам сустракаемся, гаворым, разумееце, гэта для нас нейкая рэлаксацыя. Вось пагутарыць з сябрамі, у асяродку беларускім. Это релакс, просто для мяне это сапраўды вось неяк адпачываеш душой, неяк ты сам сабой становішся. Вось, я лічу, што таксама аб прыгажосці нашай мовы беларускай. Чытайце паэтаў, вершы паэтаў, наш Алеся Белага, Алеся Корнева, пачытайце вершы, там о Ларысе Геніюш, о многіх-многіх паэтаў, Наталію Арсеньевай. вершы пачытайце. Там такая самабытная, прыгожая мова, і мы павінны все вось, ну, да гэта імкнуцца, каб карыстацца менавіта вось такой прыгожай, смачнай, цудоўнай мовай. І вось пра творчасць Віктара Антонавіча больш падрабязна, так коротенько раскажа Анеля. Будзь ласка, вы все яе ведаеце. Прывітанне, сябры. Я свае асабістыя ўражанні хачу расказаць пра Віктара Антонавіча. Бо мы з ім пазнаёміліся ў 2008 годзе і, дарэчы, на выбарах. І пазнаёміліся праз беларускую мову. Ён да мяне падышоў вельмі шляхетна, прадставіўся, запрасіў на мерапрыемствы. І так запрасіў, што я не змагла адмовіцца. І з гэтага пачалося наша сяброўства і праца. Все, што ён рабіў на вельмі высокім узроўні. І гэта былі не проста вечарыны, чытанні вершаў. І заўсёды была нейкая ідэя. Нашы мерапрыемствы, калі былі прысвечаны вандроўкам, то гэта была і экскурсія, і вандроўка, і наведванне нейкіх памятных мясцінаў, якіх гасцей ён запрашаў. Вось, магчыма, памятаеце гэтую вандроўку, тады да нас прыязджаў Краўчанка і Владимир Орлов, і на гэтую вандроўку чалавек прыехаў на ровары з Нясвіжа. Я думаю, што ён не пашкадаваў. Просто вось калі зараз звяртаешся гэтыя фоты, ну, гэта столькі ўражанняў, гэта немагчыма забыць. І ён умеў вось неяк гэта ўсё падаць і цікава, і з жартам. Вось параўнайце Віктара Антонавіча і Ігната Тамейку. Вельмі падобныя, правда? Такі. І яшчэ вельмі шмат было моладзі ў нас заўсёды. Вось, дарэчы, пра моладзь. Той, хто больш за ўсё плача, ну, выхоўвайце сваіх дзетак па-беларуску, чытайце ім кніжкі беларускія, спявайце песні. Вось Віктар прыехаў са сваімі дзеткамі, Вовшак заўсёды прыходзіў з внукамі. І сёння ў нас ёсць Віктара Антонавіча дачушка. Дзякую вам, што вы прыйшлі. І колькі мы працавалі на гэтай сядзібе, і Сережка працаваў. Дзякую вам. Гэта таксама немагчыма забыць. Вось яна была у якім выглядзе. Ні вокон, ні дзвярэй, нічога. Колькі просто ось дзіцё маё таксама. Прадстаўце просто, колькі трэба было ўкласці сюды Я не разумею, як сілу вокон не было. і грошы, і працы. І Як вокон ось не усё было? гэта ўнутры зроблена нашымі Ну, так рукамі. какого ж так сказать? Пафарбаваны. А, фарбаваць, ну, конечно. Все трэба было перарабіць у офіс. У 13-м годзе, гэта быў год прысвечаны цалкам Кастусю Каліноўскаму, у нас было шмат мерапрыемстваў. Вось у польскім доме таксама была імпрэза, больш чым на 100 чалавек, і нам вельмі дапамагла тады пані Галіна Сільвончык, старшыня польскага клубу. Вось. І на той наш мілавіцкі фэст, можа, чалавек 150 прыехаў з Менску, цэлы аўтобус. Таксама вельмі шмат знакамітых людзей. Шмат хто выступаў. Вось нашы самыя вясёлыя выступоўцы, пазнаеце, да, Бартосік Шалкевіча. Рыцары тады ў нас былі. Вось. Ён быў такім чалавекам, які мог нас усіх аб'яднаць. Нікому не было сумна, нікому не было няёмка, і ніколі не было такога адчування, што не цікава, хочацца хутчэй збегчы. Наадварот, прыходзілі нават суседзі нашы, прыходзілі на гэтым фэсце нашы суседзі цыганы спявалі. І адпачываць ён умеў. Гэта вышыванка. Вось, пазнаеш сябе? Васенька, Васенька, пазнаеш сябе? Ну, вот наша такая памятная кампанія. Гэта Касцюшка. Ну, вы ўсё гэта ведаеце, памятаеце. І вось што я яшчэ хацела сказаць, гэта апошняе фота, якое ў мяне ёсць. Гэта таксама быў мітынг у Менску за незалежнасць, абарону незалежнасці. Сёння ёсць шмат людзей, якія гавораць, ну зараз модна казаць, я па-за палітыкай, я не займаюся палітыкай, давайте бараніць культуру і мову. Дык вось, не атрымаецца, мае дарагія, не атрымаецца адсядзецца. І вось спадар Олег Трусаў згадаў сёння, каб не было ў парламенце ў фракцыі БНФ, то не было б у нас зараз ні мовы, ні культуры, нічога б не было. Таму давайте бараніць сваю мову. Бо ніхто за нас гэта не зробіць. Дзякую. Не, недолго. Мы теперь запросим до микрофона Миколая Подгайского. Ён нам распавядзе про цяперашні час. Некалькі слоў. Ну, я постараюсь максимально коротко, потому что уже тут все спынились, стомились. Подобраны фотографии и по часах сырыцы, и по частному часу. Их все, в принципе, можно было показать, но уличиваючи вот эту ситуацию, я, мусить, просто перелечу основные накірункі деятельности нашей организации апошнія годы. Ну, по-перше, по линии Товариства белорусской мовы у нас вельмі добра шчыруе Татьяна Малашченко, Виктор Мезяк. Стараются, и, я бы сказал бы, узровень як бы абсолютно не понизился, на мой погляд, он нават и повысился, тем более, что мы еще нам удалось отстоять статус белорусской школы у Жамчужным. Одним словом, у этом плане у нас як бы все нормально. И, до речи, у этом, можно сказать, на кірунку работы мы створили еще театр «Зеленый волк», с которым мы ездим по садках, и который так само функционует достаточно нормально. Так, на кірунку патріотичного виховання, вот можно говорить про апошні наши справы. Вот Василий Михайлович прочитал цикл лекций у этом помешканні, потом были вандровки, и в уголе вандровок довольно много у нас проводится, вот таких вот поездок, как у Мирачевщину, которые каждый год у нас на день народжения Тадеуша Костюшки. Так? Ну, само собой, разумеется, что протягиваются встречи с цікавими людьми, поэтами, науковцами и так далее. Так? Ну, правда, конечно, у нас моцно притормозились працы по обустройстве этой сядзібы, потому что, как мы стратили сырицу, мы стратили финансование, можно сказать так. Але нам удалось за эти годы, як бы там ни было, обгородиться нормально, поправить тут подлогу, яму, и теперь у нас нема такого пыла, как ранее было. Теперь мы вот сегодня приходим после перапынка долго, у нас столы, в принципе, тут чистые и лавки, не так, как было ранее. Хотя, конечно, плиточку треба положить, треба не штрафить. Далее идем. Значит, апошние такие справы вот этого года, это змагання, ну, мы добиваемся сумесно с Олесем Бакачом, как две улицы, которые названы, дякуючи Болеславу, дякуючи спадару Болеславу, названы улицами наших поэтов, это Багрыма и Бутрыма и Логвиновича, улицы уже названы, теперь на их треба, как были шильды на улицах и на домах этих двух человек. Вот теперь у нас идет праца, и она подходит до самого, можно сказать, ну такого, у плане чиновницким, як бы, завершения. То есть мы, вот Владимир Гундар зараз робит нам два макеты этих шильдов, а дозвол у Министерства культуры уже отрыманы, и тогда мы посылаем у облвыконкам и будем робить эти шильды и ставить на домы. И подобная же работа у нас идет по Задвеи. Привезен туда камень, а в Задвеи, коли кто не ведае, это место народжения Яна Серады, першага старшыні Рады Беларускай Народнай Республики. Там вельмі зручное место для туризма, там калі Брест-Московской дороги поблизу это знаходится. И на том месте, где некалі была церква, коротко кажучи, у которой, ну, служил батька этого Серады, теперь парк, не парк, а сквер. У тым сквере мы запланавалі і падрыхтавалі амаль усе документы на тое, каб паставіць гэты камень з шыльдай, паставіць шыльду на ўваходзе, то есть обустроить. Там есть могила этого батьки, захавалася, цудам, можно сказать, сярод многих святароў, которых вынішчылі. Бо мы в этом году съездили, обновили ту могилу. Ну, як обновили, почистили. Правда, не до конца, там, не до самого конца, але во всяком разе мы там навели порядок. Вот. И у нас амаль готовый комплект документов. Одной бумаги еще нема аксонометричной проекции этого сквера, как посылать уже у Минкульт на атрыманне дозволу на установку на этой работы, скажем коротко. И потом мы еще зрабілі цікавую работу в этом годе. Это у вёсцы, кто хутка подкажет мне? Рабковичи. О, у вёсцы Рабковичи. Мы упригожили, так сказать, оформили крыницу. Вот тут у нас Олесь Полей со своей женушкой сидят. Мы их, его будем загороживать грамотой, але это уже трошки іншая размова. Одним словом, крыницу мы у Рабковичах обустроили, хорошо вельми зрабілі. Его ковальская работа, его, ну не только его, скажем, с уделом и Олеся Белого, там, наших сябров, одним словом, мы поехали и зрабілі все там, як трэба, вельмі хорошо. Гэтыя кадры, все это есть на компьютере. Просто нема калі показывать, как будем сидеть за столом, мы прогоним это, и можно будет поглядеть. Ну вот, вот основное это у нас так. А уже узнагароды нашим сябрам за деятельность активную уже будем рабіць застолье, потому что все стомились. Ну і наша першая частка урачыстая падыходзіць да завяршэння. Я ведаю, што ёсць яшчэ людзі, якім ёсць што сказаць, але давайте мы гэта пакінем, давайте мы пакінем гэта на ўжо другую частку, мы зробім такі вольны мікрафон, і у каго ёсць што сказаць, ён можа сказаць. Вячеслав Порфирьевич, можно да? Я просто хотел бы, как мы отзначили удел бумажчика. На початку, з самого початку обставлювання майстерні спочатку, а тепер уже і садиби, нам допомагав спеціаліст, архітектор Тумарій Владислав Іосифович, починаючи з шурфом і кончаючи внутренним начинением. Это его проекты. Вся проектная работа, это я. Ну, у нас и значение, и нагороды, так, конечно. А завершаем мы вершем, який виконає Марина Жук. Ми починали з молитви, і ми скончимо молитвою. Неправды Радзімы. Калі ўсё наўкол ідзе на злом, Божа, захіні маю радзіму мудрасцю, спакоем і цяплом. Божа, захіні маю радзіму мудрасцю, спакоем і цяплом. Боже, захіні мою радзіму мудрасцю, спакоем і цяплом. Дзякую ўсім. Я папрашу усіх, у нас ёсць, вы бачылі пачастунак, я папрашу усіх дапамагчы расставіць усё сюды і усіх бліжэй да стала. А можа, фуршэтам можа сказаць? Заснавальнікаў жа яшчэ кубкі чакаюць, не збягайце, і граматы чакаюць нас яшчэ, актывістаў 25 грамат недзе ці болей, не збягайце, калі ласка, толькі пакуль што.